Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Гэта падкаст «Утульны горад». Мяне завуць Даша. І сёння ў нас самы, напэўна, шаноўны госць у нашым падкасці, таму што спадар Андрэй Вазьянаў завітаў да нас ужо ў трэці раз. Ой, кажется, я ўжо сказала, хто до нас завітаў. Спадар Андрэй Вазьянаў, урбаніст, актывіст і хто заўгодна яшчэ. Спадар Андрэй, што вы сёння тут робіце? Добрый дзень. Ну, я, здаецца, што цяпер чэмпіён падкасту, да? Хто яшчэ да вас 3 разы хадзіў? Няма такіх яшчэ. Я больш за 3 разы хадзіла, але ў мяне, ведаеце, не было выбару. З вамі няма канкурэнцыі тут, вы па-за канкурэнцыяй. Я прыйшоў, напэўна, размаўляць пра сваю улюбёную тэму, пра гук і пра саундскейпы, паколькі я яшчэ і музыка. Мне ўвогуле гэтая тэма з дзяцінства блізкая, но ўжо калі пачаў горадам займацца, то давялося пазнаёміцца з некаторымі словамі спецыфічнымі, кшталту саундскейп. Вось тады давайце з гэтага і пачнем, што такое, уласна кажучы, саундскейп. Да, ну вось самае такое нашумелае слово, да, якое мы часцей за ўсё чуем, калі размаўляем пра гукі ў горадзе у кантэксце там і гарадскіх даследаванняў, сацыяльных навук. Увогуле саундскейпам Мюрэй Шэфер назваў проста сукупнасць гукаў. Рэймонд Мюрэй Шэфер — гэта такі канадскі кампазітар і заснавальнік праекту World Soundscape. Праект прысвечаны даследаванню ўзаемаадносін чалавека і гукавога асяроддзя. У пэўным фізічным асяроддзі, да, у пэўнай фізічнай прасторы, вось усё, што там гучыць. Да, гэта першапачатковае такое значэнне тэрміна было, але потым сацыяльныя навукі, яны так перапрысвоілі, скажам, або пераасэнсавалі гэты панятак і сталі казаць пра тое, што гэта сукупнасць гукаў, але ў сацыяльным кантэксце у нейкім, да, ў нейкіх сацыяльных абставінах. Ну, вось дам прыклад, каб было больш зразумела. Ёсць у нас гукі выбухаў, нейкіх вось такіх там хлапкоў і гэтак далей, такія шумы. Да, вось мы іх можам чуць у навагоднюю ноч. Тады гэта, ну, што нам кажа гэтая сукупнасць гукаў? Ну, пра тое, што людзі святкуюць. Да, што ў дадзенай культуры прынята адзначаць надыход наступнага календарнага году. І вось як бы ўсе ў ноч там з 31 на 1 сустракаюць студзень месяц, да, і наступны год. Ну, але калі мы чуем такія ж самыя гукі ў адрыве ад гэтага святочнага дня ці ночы, да, ну, нас зусім могуць іншыя пачуцці выклікаць, і мы думаем, вось з якога ляду там бахае штосьці. Не можам мы сукупнасць гукаў ацаніць або зразумець і неяк інтэрпрэтаваць без кантэксту, без уліку абставінаў. Ну і вось гукі ў прывязцы, да, да сацыяльнага кантэксту і называюцца саундскейпам. А вы скажыце, калі ласка, калі мы з вамі зараз выйдзем на вуліцу віленскую, якія гукі мы там пачуем? Я ж не ведаю, там можна называць, на якой мы сидзім вуліцы, але гэта ў старым горадзе, да, так саундскейп тут будзе досыць антрапагенны. Антрапагенны — гэта ў сэнсе той, што прадукуецца чалавекам. І менш механічны, чым калі б мы выйшлі на праспект. Можна там на Конституцыя з праспекта выйсці, і там будзе такі аўтабан, будзе гэты гул аўтамабіляў, мабыць, нейкія гудкі, хаця ў Літве не вельмі прынята гудзець. Некія гукі там чалавечых целаў, да, і чалавечых размоваў, яны будуць патанаць у гэтым шуме аўтамабільным. А тут, калі мы выйдзем, ну, птушак мы зараз наўрад ці пачуем. Не надта тут зеляно у старым горадзе, але можа і пачуем. Але збольшага мы пачуем маўленне людзей і нейкія такія гукавыя сліды сацыяльных актыўнасцяў. Да, там музыка будзе з рэстарана, можа даносіцца. Мабыць, нейкія будуць сабакі там прыхадзіць. І гэта абумоўлівае, дарэчы, я так разумею, паводзіны людзей гэта, таму што, напрыклад, калі я хачу пашпацыраваць са сваёй сяброўкай так марудна, павольна пагаварыць аб нашым жыцці, то наўрад ці я і скажу: пайшлі на праспект Канстытуцыі. Ці калі мы вернемся ў Гродна раптам, то я і не скажу: пойдзем на праспект касманаўтаў, нават не гледзячы на тое, што там ёсць старыя будынкі, што там даволі прыгожа, ўсё-такі мы пойдзем на вуліцу Савецкую ці яшчэ куды, таму што там няма машын, прынамсі. Я прям задумаўся пра тое, што па праспекту Незалежнасці ў Менску досыць прынята хадзіць проста вось на шпацыр. Да, і вось цікава, чаму так,
Мабыць, там усё ж неяк хуткасны рэжым абмежаваны і не так хутка ўсё ганяюць, проста не столькі аўтамабіляў. Але магчыма чуць адно аднаго на ходніках праспекта Незалежнасці. Цікава, да, чаму так? Вось ніколі раней не задумляўся. Хаця, канешне, часта мы пайшлі б у іншае месцы, у верхні горад, там, На Романаўскую, Зыбіцкую. Слабаду. Ну, Зыбіцкая шумная, дарэчы, і, не ведаю, архітэктурна. Яна цікавая, акустычна, там вось не тая музыка, якую я слухаю. Мне падаецца, можа быць, на праспекце Незалежнасці там яшчэ адыгрываюць ролю гэтыя будынкі, якія высокія, шчыльныя, можа, яны адыгрываюць ролю нейкай гукаізаляцыі ў гэтым сэнсе. Вось, правда, да? Цікавы проста кейс для даследавання. Soundscape праспекта Незалежнасці. Вось, бярыце сабе на аловак, калі так можна казаць па-беларуску. На дыплом, да? Калі хтосьці са студэнцтва пачуе гэты падкаст, хапайце. Глядзіце, калі у мяне раптам запыталі, якія ў мяне гукі асацыююцца, напрыклад, з тым жа горадам Гродна, я б вам не назвала гукі там старажытнай дуды ці яшчэ чагосьці. У мяне асацыяцыя радыё Гродна, вось гэты джынгл з радыё Гродна, уласна. І гэта такі рэзананс, таму што гэты папсовенькі джынгл пры ўсёй павазе да кампазітара, які гэта ствараў, ён, мне падаецца, не мусіць асацыявацца вось з гэтым горадам, дзе стары замак, дзе ўсе гэтыя старыя вулачкі, вся гэтая еўрапейскасць, але так сталася. Ну, слухайце, было бы па шчырасці дзіўна, калі б Гародня у вас асацыявалась найперш з гукамі старажытнай дуды, бо ўсё-ткі сучасны гэта горад, та, і людзі вядуць у ім сучасны лад жыцця, займаюцца нейкімі прафесіямі, якімі збольшага займаецца сёння там глобальная поўнач, скажем так. Ясна, што ва урбанізаванай прасторы і Soundscape такі урбанізаваны, да, і вось, ну, гэты джынгл, гэта нешта такое са штодзённасці. Ну і калі ён такі нягеглы раптам, да, на кантрасце з візуальнай прасторай, што я пра гэта думаю? Я думаю, што акустычнае, да, некае вымярэнне штодзённасці гарадской, яно крыху больш шчырае. Да, таму што з візуальным, з фасадам увогуле працуюць досыць шчыльна. Да, і ствараюць усе, не толькі ў Беларусі, у горадзе ствараюць такую, я не хачу казаць паказуху, да, але над фасадам мэтанакіравана працуюць. Задумляюцца, як мусіць выглядаць горад, як мусяць глядзецца ягоныя вуліцы, асабліва калі там гэта цэнтр, гістарычны цэнтр. Ягоны выгляд гэта прадукт нечых там намаганняў. З саундскейпамі па-іншаму, іх і складаней кантраляваць, яны такія няўлоўныя. То там, што з якога вакна крыкнуў, да, не ведаем. І ўстанавіць гэта досыць складана, тэхнічна. З іншага боку, проста не прынята ў нас так задумляцца над тым, што гучыць у горадзе, і таму яно так гучыць больш адвольна, чым выглядае. У акустычным абліччы горада, больш спантаннага, больш незапланаванага, часта бывае цікава паслухаць, а не толькі паглядзець, ну, каб зразумець нешта, што ў візуальным плане адрэгулявана і, мабыць, прыхавана. Да, гэты вось нязграбны джынгл, ну, што ён можа выдаваць? Ну, можа выдаваць, што на скорую руку ён быў зроблены, да, неяк неахайна. Вось, можа выдаваць адарванасць гэтых джынгл-мейкераў, кампазітараў ад кантэкста вырабніцтва джынглаў у заходняй Еўропе. Да, і вось тут мы чуем, што акей, у горадзе зрабілі прыгожа, выглядае вось як мае быць, а гучыць неяк, ну, па-правінцыйнаму, да, ці там па-калгаснаму, ці якімі яшчэ словамі, да, мы можам абразіць, так. Не хочацца абражаць нікога, да? Мы кажам проста пра асацыяцыі. Ну, а потым яшчэ такі банальны прыклад гэта размовы. Размовы людзей, якія часта кантрастуюць з вельмі такім пафасным, прылізаным асяроддзям, якое дэманструе дабрабыт, поспех, штосьці яшчэ. Вось, а мы чуем, пра што людзі гавораць, пра цэны, якія растуць, ці пра то, як нешта не працуе, да, нейкі там сервісы, штось паламалася. Штосьці камунальнае павольна робіцца і павольна рамантуецца. Пры тым, што фасад пафарбаваны. Але я вам магу прывесці іншы прыклад добрай гукавой асацыяцыі, як мне падаецца. У мястэчку Вялікая Бераставіца Гродзенскай вобласці на касцёле вісіць такая калонка, і там стылізаваны пад званы
такая перабівачка, і кожную гадзіну там быццам бы гучаць калакольныя званы, насамрэч гэта запіс, зразумела. І удары звона, вось як бы колькі гадзін, столькі удараў. Прышпела тым, што гэта ў мяне сапраўды асацыяцыя з Бераставіцай, і аднойчы я патрапіла ў вёску Паланэшка у Баранавіцкім раёне, і там раптам у касцёле запісана вось тая ж самая мелодыя. І калі там о 12 гадзіне пачала граць гэтая музыка, я такая: я што, ў Бераставіцы? Я ў першы момант не зразумела, у мяне не сышліся два сусветы. Я не ведаю, ці мусім мы там ствараць такія адмысловыя новыя джынглы для Гродна і іншых гарадоў, каб яны там па ўсім горадзе гучалі о 12 гадзіне роўна, але мне падаецца, гэта было б плюс X20 да атмасферы. Я вось сказаў, што саундскейпы часта дэманструюць некую неадрэгуляваную частку жыцця, але прыклады менеджмента саундскейпаў і стварэння саундскейпаў наўмыснага ў горадзе яны ёсць. Робіцца гэты саундскейпы з вельмі рознымі мэтамі. Далёка не заўсёды гэта пра некую прыгажосць ці эстэтыку. Вось адзін такі прыклад прывяду гамбургскага чыгуначнага вакзала. Так. Вось там уключаюць класічную музыку, досыць гучна. Навошта яе ўключаюць? Яе ўключаюць, каб спажывальнікі наркатычных рэчываў там не тусавались. Таму што лічыцца, што іх адпужвае такая класічная музыка, замінае ім там быць. Я не нарколог, я не ведаю, наколькі гэта дзейны спосаб, але на чыгуначным вакзале горада Гамбурга гучыць класічная музыка. Максімальна дзіўнае рашэнне, таму што я ведаю дастаткова шмат музыкантаў, якія якраз такі спажывалі усякія рэчывы добрыя і розныя, і спалучалі гэта з праслухоўваннем музыкі і казалі, што гэта неверагодны проста досвед. Тут можна ўдавацца ў розныя дэталі, думаць, спажывальнікі якіх менавіта наркотыкаў там бадзяюцца, мабыць, вось для там спажывальнікаў амфетамінаў. Зараз мы тут нагаварым. Дзеці, не спажывайце ўсякія забароненыя рэчывы, гэта вельмі шкодна. Бываюць пры гэтым, прыклады, калі саундскейпы ствараюцца з эстэтычных меркаванняў. Напрыклад, вось, ёсць такі кансэнсус пра то, што гукі прыроды прыемней, чым гукі механізмаў, турбін, матораў, рухавікоў і гэтак далей. Адпаведна, што могуць рабіць у горадзе, у якім фаўна збяднелая, ствараць адчуванне, што вы знаходзіцесь на прыродзе, праз тое, што з дынамікаў там нейкія птушкі там цёхкаюць. Гэта адзін такі прыклад, калі прыўносяць прыроду назад у горад. Ясна, што лепш, калі прырода гарманічна прыходзіць у выглядзе там зялёных насаджэнняў і, власна, сапраўдных птушак. Ёсць пры гэтым, калі мы падумаем не пра публічную прастору ў горадзе, а пра нейкія закрытыя прасторы, кшталту супермаркета, там могуць нейкі там французскі музон уключаць у аддзеле з багетамі. Ясна, дзеля чаго. Таксама штучна зроблены саундскейп, то бок яны могуць быць камерцыйныя. Ёсць, канешне, яшчэ абсалютна такая прыкладная патрэба пералучаць увагу людзей з шума. Калі вы не можаце пазбавіцца шума, вы, прынамсі, можаце стварыць яму некую альтэрнатыву, якая будзе вось паралельна гучаць і на сябе перацягваць увагу. Урэшце рэшт можна яшчэ такі прыклад прывесці. Электрасамакаты. Ёсць такія распрацоўкі, дзе дызайніцца гэты гук самакатаў, ён такі электронны, але ён сапраўды злучаны з хуткасцю, з якой вы рухаецесь, то бок ён дынамічны, ён змяняецца. Там рухаецесь павольней, тон паніжаецца, рухаецеся хутчэй, тон падвышаецца. Гэта такі трохі музычны або музыкалізаваны саундскейп электрасамакатаў. Зразумела. Вось наконт супермаркетаў вы сказалі пра гармошку французскую ў аддзеле з багетамі, а калі заходзіш у краму «Родны кут» на Гродзенскім Вішняўцы, то там можна пачуць выключна беларуска-расейскую эстрадную музыку, кшталту там Александра Саладухі і ўсіх астатніх файных сыноў беларускай зямлі. Што рабіць? Мне здаецца, тут можна шукаць некую проста адпаведнасць паміж астатнімі вымярэннямі супермаркета «Родны кут», візуальным афармленнем вітрын і прылаўкаў і паліц. А вось і мандарынкі падгнілі, так? І яшчэ да пытання вакзалу. 10 год таму я апошні раз, спадзяюся, што ўскрайні раз была ў Сімферополі, і там на вакзале гучала «Прощанне славянкі». Вось. Я не ведаю, каго яны такім чынам адпужвалі, ці наадварот заахвочвалі.
Дарэчы, таксама прыклад, які каментаваць, як бы можа зараз і складаней. Скажу проста, што вакзал як прастора падвышанай сімвалічнай значнасці, ён заўсёды да сябе прыцягвае увагу праектоўцаў і дызайнераў. Згадаем мінскі чыгуначны вакзал, што там шыльду памянялі, калі колькі было ўвагі да гэтага, да, і колькі было скандала, што вось трэба ж у Беларусі шыльду па-беларуску павесілі, што чыгуначны вакзал. Што тычыцца гукавага афармлення вакзала, таксама яно вельмі важнае, таму што там жа ўсе бываюць, да, ці амаль усе. І прыезджыя, якія першы раз туды прыехалі, тое, што яны чуюць. Менскі чыгуначны стварае у тых жа гасцёў з Расіі адчуванне некай вось заграніцы. Не адзін раз назіраў, калі і шыльды вось на некай іншай мове, і аб'яўкі на іншай мове, а там жа яшчэ іх Руся чытае, да, дагэтуль гэты аб'яўкі там гучаць, такое вельмі так правільна і прыгожа. Руся — гэта псеўдонім вялікай беларускай спявачкі Марыны Шукюравай. Менавіта яе голас вы можете пачуць на чыгуначным вакзале ў Менску. Правільна і прыгожа, і з любоўю ўсё агучана. Адпаведна, вось саундскейп менскага чыгуначнага вакзала, ён такі. І ён таксама вельмі моцна, да, у мяне там злучаны з адчуваннем горада ў цэлым. Это ўсё ж такі вароты ў горад. Таму тое, што гучыць на вакзале, гэта вельмі важна. Калі там гучыць нешта кепскае, гэта таксама значна і сумна. Лепш, каб вакзалы гучалі густоўна, ветліва, аўтэнтычна, каб нагадвалі вам, куды вы прыехалі. У прыемны спосаб некі. Мне зараз успомнілася карціна, як чалавек з Расіі відавочна стаіць перад надпісам «Уваход». На яго твары проста адбіваецца ўсё, што ў галаве адбываецца ў гэты момант, усе думкі. Там шасцёрні круцяцца, Так, да? так, так. Унутры. Так, гэта серыі адхіліць, адказаць. Але тут, трэба сказаць, што і беларускамоўныя людзі таксама, трапляючы ў некія краіны, дзе размаўляюць на іншых незнаёмых беларусам і беларускам мовах, могуць з жахам глядзець на і еймас, і шеймас. Калі вось мы пра Вільню думаем, дзе там уваход, дзе выхад? Дзе ўваходзе, там і ўваход, мне падаецца, так можна выкруціцца. Гэта што я аднойчы на вакзале ў Варшаве нешта шукала, камеру сховаў, і я падышла да двух супрацоўнікаў, абодва мужчыны, і я кажу, чи мога мі панство паведзіць? І яны такія: панове! Чувакі, гэта... Я так памылілася сапраўды з сваіх дрэнных ведаў у галіне польскай мовы ў той момант. Але з іншага боку, вы мяне прабачце, у вас ваша гендерная ідэнтычнасць таксама на твары не напісаная. Што я зраблю? Мне здаецца, панства па-польску значыць дзяржава. Панство — гэта і мужчыны, і жанчыны. Там панство — гэта калі там вы звяртаецеся да аўдыторыі. Каб раптам не заблытаць нашых шаноўных слухачоў, якія зараз могуць раптам вучыць польскую мову, я крыху патлумачу гэты лінгвістычны прыкол. Справа ў тым, што ў польскай мове, калі вы звяртаецеся да групы людзей, сярод якіх адныя мужчыны, вы маеце сказаць панове. Калі ў гэтай групе выключна жанчыны, то пані. А калі там і мужчыны, і жанчыны, то панство. Але і спадар Андрэй меў рацыю, таму што панство можа перакладацца на беларускую мову як краіна або дзяржава. Вось, дарэчы, гэта важнае вымярэнне гарадскога саундскейпу. Моўны склад, на чым размаўляюць вакол. Гэта можа ўтвараць для адных людзей адчуванне дома, для іншых людзей адчуванне небяспекі, для трэціх людзей адчуванне некай адчужанасці, да, што вось яны не ў сябе дома. Пры гэтым могуць быць там глобальныя гарады, у якіх мы чуем шмат пашыраных на планеце моваў, да, так у нас адразу такое адчуванне, што тут усё магчыма, тут можна сустрэць каго заўгод. Калі мы кажам, да, напрыклад, пра Гродна, таксама досыць шматмоўны горад па беларускіх мерках, дык увогуле. І асабліва, калі былі часы, і там было шмат турыстаў з Польшы і Літвы, можна было ўвогуле там такога пачуць рознага. Гэта ў цэлым было само па сабе мне, напрыклад, прыемна, што ты прыязджаеш у горад, у якім вакол не адна мова, а шмат усякіх розных. І беларускую там можна пачуць, польскую, і вось літоўскую я чуў.
у абменніку валют. І мог нават па-літоўску падказаць, што вось, значыць, перапынак 10 хвілін. Пані вернецца і памяняе вам грошы. Тое ж самае пра Вільню, шмат розных моваў, да? Ідзеш па вуліцы, слухаеш, ну і сам набор гэтых моваў нам штосьці можа сказаць, напрыклад, пра турыстычныя патокі. Чуем мы тут увесь час там фінскую, эстонскую, латышскую, да, польскую, Мясцовую польскую. да, скандынаўскія розныя мовы і разумеем, што ну, вось гэта некая прастора, якая інтэгравана ў такі ў паўночны свет. Нават вось у параўнанні з Польшай. Там скандынаўскіх моваў радзей пачуеце. Нямецкую можна пачуць. Ну, нямецкую паўсюль можна пачуць, мне здаецца. Часцейшым у Вільні, я маю на ўвазе. Гэта такі, это менш маркіраваны элемент саундскейпа, я бы сказала, Ну, нямецкае гэта маўленне. маленькая ангельская мова. Амаль што. А вось літоўская нагадвае вам, дзе вы знаходзіцесь. Яна больш маркіраваная, яна больш у прывязцы да гэтай канкрэтнай прасторы. Ну і, канешне, нам, калі мы на вуліцах Вільні чуем беларускую, што не так і рэдка здараецца са мной, да, ад нейкіх незнаёмых людзей, ёсць таксама, да, у гэтым нешта такое прыемнае і нешта пра адчуванне, што не зусім чужы тут, і гэта праз гук. Ці можна тут і шыльды, да, знайсці на беларускай, але у такіх памятных месцах, дзе там наша ніва сядзела, напрыклад. Мне падаецца, яшчэ адным такім маркерам стаў той факт, што я спачатку вайны пачала чуць шмат украінскай у Вільні і расійскай з украінскім маўленнем. Такі маркер увогуле расійскай мовы значна пабольшала ў Літве, нават у параўнанні з тым, што было год таму, мне падаецца. І літоўцы так кажуць. Такі часы, да. Саундскейп яшчэ гэта больш дынамічная штука, чым візуальны ландшафт. У нас не так хутка будуюцца будынкі, разбураюцца будынкі, разбураюцца это хутка, да, але ў цэлым візуальнасць яна больш статычная. А вось гукі і гучанне на сёння адно, а заўтра іншае. У адным і тым жа фізічным месцы, да, у адной і той жа фізічнай прасторы у нас могуць змяняцца гэтыя саундскейпы у залежнасці ад таго, што там адбываецца, якія людзі ў іх жывуць, чым яны там займаюцца. Яшчэ адна файная гісторыя пра Варшаву і гукі. Аднойчы у варшаўскім метро я раптам пачула літоўскую гаворку і вельмі шмат літоўскай гаворкі. Аказалася, што там група турыстаў з Літвы, і гэта да мяне тады паўплывала вельмі такім дэструктыўным ключы, таму што я ж езжу ў Варшаву, каб крыху паспачуваць душою, паслухаць мову, якую я добра ведаю, навокал. Тут раптам у мой камфортны свет, дзе я разумею кожнае слово, якое мне кажуць, я не здагадваюся па кантэксце збольшага, урываецца здоў літоўская мова, і гэта было дастаткова балюча ў той момант. Бачыце, якія ў саундскейпаў персаналізаваныя эфекты. Я, як чалавек, які дакладна нашмат лепш гаворыць па-літоўску, чым па-польску. Але я вось калі дзесьці чую літоўскую, мне так цёпленька на душы. У Варшаве, калі чую, думаю, о, ну вось... Нашы? Да, нашы. Вось, але сэнс у тым, што нас могуць адны і тыя ж гукі выклікаць вельмі процілеглыя пачуцці і процілеглыя ўражанні. Яшчэ адзін поінт пра літоўска-польскія сувязі. Таксама мне даволі цікава з філалагічнага пункту гледжання і даволі смешна з персанальнага, калі я раптам у аўтобусе ці дзе чую мясцовую польскую. Мясцовая польская, яна значна адрозніваецца ад польскай. Я нават не ўпэўнена, што носьбіт мясцовай польскай зусім лёгка дамовіцца з чалавекам там з Варшавы ці адкуль. То бок, я чую гэту гаворку, я разумею, што гэта славянская мова. Ну, я разумею ўсё, што чалавек кажа, але я разумею, што гэта не расійская мова, што гэта не польская мова, і што, як бы, я не разумею логіку гэтай мовы, то бок я не ведаю, якое будзе наступнае слово ў гэтым кантэксце, і я не магу на той жа мове адказаць. І гэта таксама такі значны віленскі маркер. А на трасянцы умееце? Конечно. Я думаю, што это паралель, якую мы можам правесці. Я умею на суржыку добра, напрыклад. А Суржык гэта такі мікс украінскай і расійскай мовы. Ну, тое ж самае, што ў нас трасянка атрымліваецца. на трасянцы горш, таму што вучылі адразу літаратурнай беларускай мове і вучылі не ў Беларусі. Ну, вот так і тут людзі мяшаюць. Ну, гэта такое значнае адрозненне Вільня ад любого іншага месца, мне падаецца. Ну, то бок такую гаворку нідзе нельга яшчэ пачуць менавіта. Вось, памятаеце, я ў вас неяк
прасіла каментар пра гісторыю з гродзенцамі, якія там жывуць у цэнтры, а музыка, што ў барах гучыць, ім перашкаджае спаць. Вось давайце абмяркуем. Вы тады сказалі, што гэта такі дыскусійны таксама аспект, ці мусяць людзі там плаціць больш за тое, што жывуць у цэнтры, за такі прывілей. Ці мусіць сапраўды? Адразу ўзгадваюцца білборды з надпісам «Падаткі, гэта кошт жыцця ў цывілізаваным грамадстве». Сапраўды, да, гэтая дыскусія, яна злучана з тым, што жыццё ў цэнтры дае пэўныя прывілеі людзям, ім менш трэба вытрачаць час на транспарт, грошы на транспарт, у іх усе кропкі прыцягнення, да, як правіла, бліжэй, чым для жыхароў ускраін гарадскіх і спальнікаў там розных. І пытанне, а што яны ўзамен за гэта? Тое, што яны губляюць, але чым можна паступіцца дзеля таго, каб карыстацца прывілеямі жыхароў цэнтра. І гэта такое хітрае пытанне, таму што з аднаго боку хтосьці вам скажа: ну, я жыву ў цэнтры, я больш плачу. Мне тут арэнда вышэй, чым у вашых там Сухаравах, або Пашылаечах, да, або Дзевятоўках. З іншага боку, мы задумляемся: окей, цэнтр. Вось а што робіць цэнтр цэнтрам? Канцэнтрацыя розных актыўнасцяў сацыяльных, канцэнтрацыя розных месцаў, дзе людзі з ускраін сустракаюцца. Тут у вас, значыць, і музеі, і бізнес-цэнтры, і гандлёвікі нейкія, і кавярні, і ядальні. Калі гэтага не будзе, так гэта не будзе цэнтрам, да? І вам ужо тады не будзе так цікава тут жыць. Не можам мы ўзяць, да, і раздзяліць дзённыя актыўнасці і там вечаровыя ці ночныя. Кропкі прыцягнення цягацеюць вось. У цэнтры канцэнтруюцца актыўнасці, самыя розныя. Гэтыя актыўнасці, яны не бязгучныя, як правіла. Мы іх чуем, ну і бачым. Толькі не бачыць іх у нашых сілах заўсёды практычна. Адвярніся, да, і спі. З гукам так не атрымоўваецца. Тады вось людзі пачынаюць прабаваць неяк сабе яшчэ падвысіць якасць жыцця і камфорт уласны. Таму што вось у іх, значыць, там пад вокнамі ў суботу ўвечары людзі келіхамі дзвенькаюць, гутарка гучная некая даносіцца, нейкія біты і басы і гэтак далей. У тым ліку таму, што рэшту часу яны могуць адчуваць, што яны жывуць у цэнтры. То бок тут такое пытанне, гатовы на нейкія кампрамісы ў пэўны час содню, бо ў астатні час адчуваць, што вы жывеце ў цэнтры. Няма ніякага гатовага адказу аднаго. Мне то здаецца, што трэба ісці шляхам кампрамісаў. З аднаго боку, ўсё ж прызнаваць за нежыхарамі цэнтра права таксама забаўляцца і карыстацца гэтай публічнай прасторай. Публічная прастора належыць усім. Калі канцэнтрацыя публічных прастораў у цэнтры вышэйшая, то лагічна, цэнтр горада таксама належыць усім, і ўсе гараджане могуць ім карыстацца. Ну, а чым вось та гісторыя працягнулася ці скончылася з гэтымі гарадзенскімі барамі, якія камусьці там заміналі? Ім заміналі не канкрэтна бары, ім заміналі летнія пляцоўкі, а скончылася тым, што скончылася лета, і скончыліся суадносна летнія пляцоўкі. Але гэта, даволі распаўсюджаная гісторыя ў Гродні, такая характэрна. У нас у 18 годзе было такое, што там на іншай вуліцы жыхары скардзіліся на бары і ўсё астатняе, і тады гэтыя бары закрылі. Была сітуацыя кшталту, ім абмежавалі час працы такім чынам, што да іх ніхто не хадзіў. Вось, таму што ў такі час людзям не патрэбныя бары. І яны былі вымушаныя закрыцца. Я думаю, тут варта ўдакладніць, якія менавіта сітуацыі я мела на ўвазе. Удакладняю. У жніўні 2019 года жыхары прасілі закрыць бар Reactor, што на Акадэмічнай вуліцы. Жыхарам перашкаджаў шум. У верасні 2019 года мясцовыя жыхары на вуліцы Калючынскай скардзіліся на бар Куба. І часы працы гэтага бара абмежавалі да 23 гадзіны. Між іншым, з-за гэтага абмежавання тады закрыўся суседні бар «Молоко», у які наведнікі толькі пачыналі прыходзіць бліжэй да 23 гадзіны. І зусім свеженькая сітуацыя, якая адбывалася ў гэтым 2022 годзе. Тады на вуліцы Маставой
31, дзе знаходзяцца ўсякія папулярныя гродзенскія бары і кавярні, забаранілі спажываць алкаголь на вуліцы пасля 23 гадзіны. Забарона пачала дзейнічаць у жніўні. Гэта зноў жа было звязана з тым, што суседзям не падабаліся гучныя гукі позна ўвечары. То бок, у Гродно гэта дастаткова частая гісторыя, што вось жыхары паскардзіліся і там бара не стала. Тое, што жыхары паскардзіліся, гэта сацыяльна нармальная з'ява у плане, што ёсць такая магчымасць, яна прадугледжана заканадаўча. А тое, як на гэтыя скаргі рэагуюць, гэта вельмі паказальна. У тым ліку ў плане саундскейпа, тое, як рэгулюецца саундскейп, нам паказвае, хто тут галоўны, у гэтым грамадстве, чые інтарэсы прыярытызуюцца. Каму можна шумець, каму не. Мабыць, хтосьці ў начную змену працуе. Яму вось раніцой дзіцячы садок, які пад вокнамі, вельмі псуе жыццё. Але паспрабуй ты што скажы на той дзіцячы садок. Спрабуй ты скажы, што а можна вы будзеце дзетак туды запускаць вось на пляцоўку а 10-й, а не 7-й раніцы. Мне можна было выспацца. No way, гэта немагчыма. Мы разумеем на гэтых гісторыях з барнымі саундскейпамі і барнымі вуліцамі. У цэлым дадзенае грамадства больш арыентавана на сем'і з дзецьмі, сем'і з не такіх маладых людзей, ім па барам хочацца хадзіць. І гэта не грамадства, гэта не прастора, не горад для маладосці. Тады мы можам пабачыць, што сітуацыя з саундскейпам, які рэгулюецца не на карысць маладосці, мабыць, штосьці нам кажа пра беларускае грамадства ўвогуле. У нас даволі сталае грамадства, так у нас сярэдні ўзрост каля 40 год. Гэта не толькі пытанне статыстыкі, гэта яшчэ пытанне, наколькі ўлічваюцца інтарэсы маладых людзей. Мы ў цэлым, у нас ёсць гэты common knowledge, агульныя веды пра тое, што Беларусь не вельмі прыстасаваная для маладосці краіна. А для каго ж яна прыстасаваная ў такім выпадку? Я думаю, што для людзей старэйшага ўзросту, якія, уласна, больш задаволены, мабыць, статусам кво. Статыстычна, то бок ёсць хто незадаволены, ёсць, напэўна, маладыя людзі, якія задаволены. Але ў цэлым мы бачым у розных усякіх сферах жыцця. У Беларусі шмат што арганізавана супраць маладосці. Маладым так трэба пацярпець, памаўчаць, прыстасавацца. Вось, а там уж і маладосць пройдзе. Маладая яшчэ пастаіш. Вось, Або памаўчыш музыку, там у навушніках паслухаеш. Бары гэта ўвогуле ўсё. Ад лукавага, вось моладзь пайшла. Так што, саундскейп сёння, дарэчы, сацыолагамі выкарыстоўваецца, каб зразумець штосьці пра грамадства ў цэлым. Я б тут сказала, што можа быць справа не толькі ў тым, як ставіцца да сталых людзей ці да маладых людзей, а ў тым, што як толькі з'яўляецца нейкая магчымасць націснуць на малы бізнес, у адміністрацыі горада проста вочы загараюць такія: скарга на малы бізнес. Но зараз вам мала не будзе. Акрамя таго, гэта скарга, якую лёгка задавольніць, праз забарону. Гэта ж не скарга, на якую ты рэагуеш рамонтам. Тут рамонта не трэба. Забаранілі, закрылі, абмежавалі гадзіны працы. Галка пастаўлена ў таблічку. І ўвогуле саундскейпы досыць лёгка разбурыць. Тады пытанне. Вось, вяртаючыся да тых жыхароў, якім чамусьці перашкаджаюць бары і ўсё астатняе, тое, што з імі ў адным пакоі можа храпіць, сапіць і усякія іншыя гукі выдаваць іх партнёр ці партнёрка, іх неяк не вельмі турбуе, яны пад гэта спяць спакойна. Тое, што там недзе хтосьці размаўляе на вуліцы для бара, іх чамусьці турбуе. Гэта чаму? Спытаюцца у вас уладальнікі бараў. У цэлым у нас у грамадстве прынята талераваць усякія непрыемнасці ад блізкіх людзей, а калі гэта чужыя, то салідарнасць або некая цярпімасць, талерантнасць. Насуперак міфам у беларускім грамадстве не вельмі прынята цярпець інакшасць некую, ісці на кампрамісы з незнаёмымі людзьмі. І гэта яшчэ такая прыкмета атамізаванага грамадства, калі ў людзей сацыяльныя сувязі зводзяцца да сямейных нейкіх, а ўсе, хто там далей, гэта, калі не ворагі, гэта такія людзі, якіх па змоўчанні лепш сцерагчыся і не камунікаваць з імі наўпрост. Вы ж разумееце, што ў гэтай сітуацыі з шумным барам у нейкіх іншых сацыяльных умовах людзі бы пайшлі і паспрабавалі дамовіцца. Пазнаёміліся бы, даведаліся бы адно пра аднога
лепш. Уладар бара, да, запрапанаваў бы там смачны коктейль, мабыць, да, пачаставаў бы віном. Казаў бы, у нас там на наступную суботу вось такая класная будзе вечарына. Хочаце прыходзьце, хочаце сяброў прыводзьце. А праз суботу, ну так і быць, мы там на пару гадзін раней закрыемся. Да, я разумею, што у вас там бабуля старая або там немаўля. Праз такія размовы, да, праз нефармальнае нейкае вырашэнне канфліктаў, інтарэсаў таксама можна ісці. Гэта працуе. Часта нават медыацыі ніякай не патрэбна. Але прыгадваю я, напрыклад, выпадак, калі мая сабака апынулася адна ў кватэры увечары і пачала гучна выць, а я не ведаў, што яна так зробіць. Таму што была не тая кватэра, у якой мы дагэтуль з ёй жылі. І я пайшоў там на шпацыр з прыяцелем, і тут мне тэлефануюць праз некаторы час, і высвятляецца, што сабака вые. Адныя суседзі патэлефанавалі гаспадыні, уладальніцы сабакі, каб неяк урэгуляваць гэта. Ухіліць шум. Крыніцу шума, ну, не ліквідаваць, але супакоіць. У той же самы час іншая суседка, якая там яшчэ на адзін паверх вышэй жыла, выклікала міліцыю. Гэта, дарэчы, у 21 годзе было. Таму это было супер непрыемна і страшна. Мы бачым, да, проста на гэтай кароткай гісторыі два розных шляхі, якімі можна ісці у грамадстве. Патэлефанаваць наўпрост і дамовіцца, або адразу звяртацца вось неяк туды вышэй, таму што мы ж самі ж не можам, у нас вывучаная бездапаможнасць. Вось таму саундскейпы нам указваюць на штосьці, што з гукам наўпрост не злучана. Жудасная гісторыя насамрэч, і не вельмі зразумела, што міліцыя мусіла зрабіць такую сітуацыю. Выбіць дзверы і супакоіць сабаку, ці што? Вось калі міліцыя прыехала, я ўжо быў дома, і сабака ўжо маўчала, і яны проста сказалі: вы это, в следующий раз просто номер телефона давайте соседкам. Можа, лепей міліцыянтам яго даць, таму што, ну, суседкі будуць усё адно ў міліцыю званіць, калі што. Ну, карацей, больш я гэтую сабаку на той кватэры адну не пакідаў. Ой, боже, бедны пёс, столькі ён нацярпеўся. А вось, дарэчы, заўважце, што калі б у той жа сітуацыі, не ведаю, у вас дзіцё плакала цэлую там гадзіну ці дзве, нікаму па галаву не прайшло выклікаць міліцыю. Хаця халера яго ведае, чаму у вас дзіця плача? Можа, вы таксама там кудысьці пайшлі, дзіцё адно пакінулі, яно ў небяспечным стане зараз. Да, і мала таго, не толькі калі дзіця плача, нікога гэта не будзе, ну не то, што нікога не будзе хваляваць. Можа, гэта кагосьці і будзе хваляваць, але ніхто нічого не зробіць. Але і калі гукі хатняга гвалту мы чуем праз сцяну, рэдка яны прыводзяць да таго, што хтосьці прадпрымае нейкія дзеянні. І тут гэтыя саундскейпы, да, шматпавярховікаў, ясна, пра што яны сведчаць пра пашыранасць хатняга гвалту. У нейкіх іншых грамадствах гвалтаўнік не адчуваў бы сябе ў такой бяспецы, бо ведаў бы, што калі яго пачуюць, то хтосьці патэлефануе ў паліцыю. Але у Беларусі тэлефанаваць у міліцыю ўсё менш прынята, і, адпаведна, гэтыя гукі не прыводзяць ні да якіх дзеянняў тых, хто іх чуе за сценкай. Дарэчы, я памятаю, на адным закрытым цяпер інтэрнэт-партале быў шэраг артыкулаў з цэнтрам ужо таксама закрытым Радзіслава, калі яны распавядалі гісторыю жанчын, якія там знайшлі часовыя сховішча. І там была гісторыя пра тое, як муж збіваў жонку, прычым гэта ўсё цягнулася гадзінамі, то бок ён яе збіваў, сыходзіў пакурыць, потым вяртаўся. Пры гэтым дзеці іх былі ў хаце, і дачка, якой было там год 12, у нейкі момант, там праз гадзіну, збегла да суседзяў і патэлефанавала ў міліцыю. І я калі чытала, у мяне ўзнікла пытанне: а суседзі што, не чулі, што там адбываецца? Акрамя іншых усіх зразумелых высноваў пра тое, што гвалт пашыраны, вельмі мала рабочых інструментаў для барацьбы з ім у Беларусі, пры гэтым ёсць абыякавасць астатніх людзей да гвалту, некае прыняццё гэтага гвалту. Да, ёсць яшчэ момант, які непасрэдна з гукам злучаны. Да, вось ёсць такая фраза па-ангельску: «Maybe if I don't see it, it just goes away». Можа, калі я гэта не бачу, то гэтага, ну і няма, яно знікне само, неяк пройдзе. Я думаю, што ў сітуацыі, калі людзі бачаць гвалт, напрыклад, на вуліцы, то яны з куды большай верагоднасцю
усё жа штосьці прадпрымуць, кудысьці патэлефануюць і гэтак далей. А вось калі яны чуюць, пераканаць сябе, што я тут ні пры чым, я нічога не магу зрабіць, да і гэта ўвогуле не мая справа, нашмат лягчэй. Ну і людзі, канешне, любяць сябе пераконваць, што яны ні пры чым, і што яны нічога не могуць зрабіць, бо так проста прасцей. Вось у сітуацыі, калі да нас праз гук некая інфармацыя даносіцца, часта можам лягчэй яе неяк ігнараваць. А вось я вам распавяду гісторыю крыху больш аптымістычную пра тое, як людзі не сталі ігнараваць тую інфармацыю, якая да іх даносілася праз гук. У адным невялікім горадзе быў і ёсць, напэўна, летні амфітэатр. Ён быў не ў цэнтры горада, то бок гэта не гісторыя пра тое, што там жыхары цэнтра мусяць нешта плаціць за тое, што яны там жывуць. Дык вось, жыхары суседніх дамоў вельмі не любілі летнія канцэрты там мясцовых супрацоўнікаў цэнтру культуры, ладзіліся гэтыя канцэрты кожную нядзелю, там з 7 до 9. І здавалася б, з пункту гледжання заканадаўства, о 9 гадзіне яшчэ можна шумець, тым больш, што а 9 менавіта ўсё скончылася, так? Не падабаецца, сыдзіце з дому, здавалася б, нядзеля, лета, пашпацыруйце. Але аднойчы я праходзіла побач з гэтым летнім амфітэатрам і пачула мясцовы рэпертуар, вось гэты ўсе чарка на пасашок. І я пачала больш разумець мясцовых жыхароў, іх незадаволенасць. Вось скажыце, калі ласка, хто у дадзеным выпадку мае рацыю, ці тыя супрацоўнікі Дома культуры, якім давялося спяваць усе гэтыя песні, ці мясцовыя жыхары, якім давялося ўсё гэта слухаць? У гэтай сітуацыі ва ўсіх рацыя свая некая. Да, мы можам дакладна сказаць, што ў горадзе ніхто нікому не абавязаны трымацца чужога густа. Вось пытанні пра эстэтыку, усё ж пытанні не таго парадку, што пытанні пра сон. Не падабаецца вам, падабаецца камусьці іншым. Асобнае пытанне, ці падабаецца хоць камусьці тое, што гучыць на святах, зладжаных райвыканкамам. Але гэта не пытанне пра гук. Гэта пытанне пра тое, што вельмі неэфектыўна кіруюць культурай у Беларусі. Калі мы проста ў дадзенай сітуацыі думаем, божа, гэта так безгустоўна і агідна. Так, гэта можа быць безгустоўна і агідна, але гэта не парушае нашы правы, і гэта не пытанне свабоды, это пытанне камфорту, нашых прэферэнцый, нашага габітуса. Мы вось, напрыклад, там выраслі на іншай музыцы. Як правіла, у горадзе ёсць месцы з музыкай, якая нам падабаецца. Тут усе мы неяк мірымся і патроху церпім. Можа, там пра сябе пасмейваемся, што «О, боже, зноў саладуха». Боже, можна это вырезаць, таму што я ніколі не чуў гэтага саладуху. А нічого, я просто уставлю вам фрагментик, і вы будете слухаць падкаст і пачуеце саладуху. Як же вы не чули? Здравствуй, чужая милая, хочу, чтоб была моей. Здравствуй, чужая милая, та, што была моей. Можа, не ўсё ў гэтым жыцці трэба пачуць. Слухайте, Жыццё кароткае, яно адно. Вось, я не котка, мне не 9 жыццяў. Сапраўды, не ўсё, што мы чуем па сваім выбары і па сваім жаданні. Гэта таксама з тым, што мы бачым. Добра, што мы можам пры гэтым хоць неяк рэгуляваць, што мы чуем і што мы бачым. Добра, што ёсць навушнікі і ёсць куча класных даследаванняў пра тое, як людзі пры дапамозе навушнікаў рэгулююць свой досвед горада, сваё перажыванне горада. Ясна, што няма тут такой бінарнай пазіцыі, типа ў навушніках так ты нічого не чуеш і цалкам выключаны з навакольнай рэчаіснасці. Людзі могуць штосьці чуць, але проста не так гучна, і музыка аказваецца больш галоўным аспектам, тады для іх. І штосьці непрыемнае могуць адсунуць. Часта ж пры гэтым людзі слухаюць там з адным навушнікам. То бок яны і тут, і ў навушніках адразу. Ёсць класная кніжка пра гэта, Майкл Бул, яе напісаў «Sounding Out the City», называецца, і там прям такая этнаграфія выкарыстання навушнікаў рознымі спосабамі.
Клас, трэба будзе пачытаць абавязкова. Наконт саладухі хацела вам сказаць, вы уявіце сабе, што праз нейкі час вы пачуеце песню такую класную, паглядзіце, хто гэта, гэта саладуха. Вось, а у вас ужо будзе на папярэдняй нейкае прадузятае да яго стаўленне, бо я вам дрэнна напела. Памятаеце, як у тым анекдоце? Не чула, але мне Рабіновіч напеў. Ну, Пытанне пра саладуху самае складанае на сёння. Цяжка асудзіць таго, каго ніколі не чуў. зараз я вам уключу, Мабыць. будзеце ведаць, будзеце асуджаць свядома. Але калі штосьці, што гучала непрыемна, потым пачынае гучаць прыемна, гэта ж добра, можна даць шанец, але не абавязкова. Окей, тады давайте да пытання таго, што саладуха ці хто-небудзь яшчэ не парушае вашыя правы, але парушае ваше уяўленне аб тым, што такое добры густ, скажем так. А вось скажыце, калі ласка, бываюць жа сітуацыі, калі сапраўды навакольныя гукі парушаюць нашыя правы, наколькі я ведаю, заканадаўства большасці краін абмяжоўваюць нейкі вось гэты рэжым, і ўсё астатняе распавядзіце пра гэта, калі ласка. Бо ва ўсіх краінах, у якіх я цікавіўся гэтым пытаннем, былі нейкія правілы, больш ці менш канкрэтныя. Калі шумець можна, а калі шумець нельга, яшчэ якім чынам, можна шумець, а якім чынам шумець нельга. Ясна, што калі там штосьці свідруюць, рамантуюць, а 3 гадзіны ночы, гэта нам будзе падавацца больш недарэчным, чым калі гэта а 3 гадзіне дня адбываецца. Кансэнсус у тым, што ў дзённы час шумець можна, у буднія дні можна шумець, ну яшчэ і таму, што статыстычная большасць людзей тады проста не дома знаходзіцца. А, напрыклад, там нейкі офіс рамантаваць, так, напэўна, лепш у суботу і нядзелю, таму што там нікога не будзе, гэты шум нікому не будзе дакучаць. Тады ў нас хутчэй будзе канкурэнцыя з меркаваннямі правоў рабочых, як так, значыць, хтосьці мусіць працаваць у выходныя. Ну і заўсёды з такімі законамі праблема або выклік у тым, што ёсць гукі, пра якія мы дакладна ведаем, яны дапушчальныя, ёсць пра якія мы ведаем, што яны недапушчальныя, а ёсць вось шэрая зона, з усякімі там музыкамі, вечарынкамі, напрыклад. Акрамя таго, эфект ад гука не заўсёды злучаны з узроўнем дэцыбелаў, з колькасцю дэцыбелаў. Можам да нейкіх досыць гучных па дэцыбелах гукаў прызвычаецца, але штосьці можа нас вельмі нерваваць, хаця яно, у прынцыпе, ціхае. Муха жужжыць, напрыклад. Да, муха жужжыць. І такія рэчы не вельмі ты прапішаш у законе ці ў інструкцыі. Або прыйдзецца тады проста пералічваць гэтыя гукі, не шкрабіце цвіком па шклу. Не ламайце пенапласт. Не ламайце пенапласт. На заканчэнне я вас хочу запытаць, можа быць, трэба зараз нешта прарэкламаваць, на штосьці нашым слухачам трэба падпісацца, дзесьці паставіць лайкі, ёсць у вас нешта такое? Спампаваць вашу апошнюю навуковую працу. Вось заўсёды ўсе пра навуковыя працы запытваюць. Ці альбом ваш апошні. Да, паслухайце гурт «Новы быт». Раз уж мы пра гук размаўляем, вось можна пагугліць. Ёсць на Ютубе, на Бандкампе і паўсюль. Слухайце беларускую музыку, вось я бы што прарэкламаваў. У нас куча класных гуртоў, якія не вельмі вядомыя, але якія вельмі годную робяць музыку. І я думаю, што гукі беларускай музыкі для вас могуць стварыць пачуццё дому, дзе бы вы не знаходзілись. Таму так важна мець доступ да свайго. І мне падаецца, што калі годная беларуская музыка будзе гучаць у гарадской прасторы, напрыклад, у летніх амфітэатрах, то нашмат меней будзе незадаволеных людзей. Мне так падаецца. Галоўнае, каб гэтая музыка часам выключалась, а часам уключалась. Для саундскейпа важная разнастайнасць, як і для ўсяго астатняга. Згодная. У такім выпадку я магу сказаць дзякуй за праслухоўванне, шаноўныя слухачы. Разнастайнасць гэта важна, таму усе нашы выпускі такія розныя і непадобныя адзін да аднаго. Толькі што адзін і той жа госць прыходзіць ужо ў 3-й раз. І тут я завіс на тым, што мы кажам да пабачэння, а вось па-нямецку можна не толькі «Auf Wiedersehen» сказаць, але і «Auf Wiederhören». Хёрен гэта значыць, пачуемся, да. Так што да сустрэч у эфіры. Пачуемся. Бывайце, поэтому,